На зямлі Мнар ёсць велізарнае нерухомае возера, якое не корміцца ніводным патокам і з якога ніводны паток не выцякае. 10 000 гадоў таму на яго беразе стаяў магутны горад Сарнат, але цяпер Сарната там больш няма. Кажуць, што ў старадаўнія часы, калі свет быў малады, яшчэ да таго, як людзі Сарната прыйшлі ў зямлю Мнар, іншы горад стаяў ля возера, шэры каменны горад Іб, які быў настолькі ж стары, як і само возера. Ён быў населены істотамі непрыемнымі для людскога вока. Вельмі дзіўнымі і брыдкімі былі гэтыя істоты, як і большасць істот свету, што быў яшчэ не завершаны і груба сфармаваны.